Сярод людзей, мне блізкіх і чужых. Выстава, прысвечаная 200-годзю з дня нараджэння класіка рускай літаратуры Івана Тургенева, працуе ў Гомельскай абласной бібліятэцы. Творчасць выдатнага празаіка, паэта і перакладчыка – значная частка не толькі рускай, але сусветнай культуры. Яго пяру належаць такія выдатныя творы, як «Запіскі паляўнічага», «Ася», «Бацькі і дзеці», «Дваранскае гняздо». Экспазіцыя ўключае больш як 30 рэдкіх выданняў з кніжнай калекцыі князёў Паскевічаў. Дарэчы, сам Іван Тургенев быў некаторым чынам звязаны з Гомелем. Именно Іван Тургенев помог переводу княгини Ирины Ивановны Паскевич романа «Война и мир» обрести известность в Париже. Именно с его подачи и по его протекции этот перевод стал известен в известных литературных парижских кругах, среди которых были и Жорж Санд, и Анре де Бальзак, и Густав Флобер. У экспозицию вошли прожитёвые выданні автора и его сучасников с портретами, гравюрами и факсимильными записами. Книги и часописы 19-го, початку 20-го стагодия цікавыя не только своим зместом, але и оформлением.